Добрый дзень, як заўсёды з вами Леонид Каневскі. Грамадства даўно ўжо зацікаўлена і вельмі, чаму гэта беларускія дзеці так любяць наведваць мерапрыемствы 6-го школьнага дня. Чаму беларускія школьнікі ледзь не бягом спяшаюцца ў свае навучальныя установы толькі б наведаць гэтыя мерапрыемствы? Што ж такога паказваюць ім так педагогі, што яны замест таго, каб пасядзець дома, адпачыць, спяшаюцца зноў у школу, каб паглядзець, што ім там опять прыгатавалі, чым іх будуць цікавым займаць. Давайте ж разбяромся, у чым увогуле заключаецца феномен, што это за 6-й школьны дзень. Для гэтага наведаем адну з навучальных устаноў Новагрудскага района, Шчорсаўскі дзіцячы сад, сярэднюю школу. Можно с таким азартом и запалом заниматься спортом, як не в субботу. Это весело и корисно для здоровья. Поборницы, спартакиады, не здоровья. В субботу можно познавать много нового, развивать свои интеллектуальные здольности, доведаться про цікавое и дагэтуль невядомое. Интеллектуальные турниры, познавальные программы, завочные подорожжи. Долучайтесь до нашей познавальной интеллектуальной субботы. А як же зустрічі за школьними сябрами? Цудовные школьные святы, конкурсные программы, дискотеки. Это все суббота забавляльная. Суббота працоўная. У школьную субботу ты можешь присвятить себе добрым справам, попрацаваць ад душы, прыняць удзел у шматлікіх акцыях, атрымаеш асалоду ад зробленага, а члены школьнай сям'і абавязкова адкажуць табе ўдзячнасцю. А самае галоўнае, што аб'яднала ўсе накірункі школьнай суботы, гэта крэатыў, з якім мы падыходзім да любой справы. Крэатыўная субота. Такую назву мы далі нашаму праекту 6-го школьнага дня. Сапраўды, творчасць ва ўсім – гэта галоўны дэвіз нашай дзейнасці. У тыдні 7 цудовных дней, а 6-й школьный усіх милей. Школьный день, нам усё рабіць зусім не лень. Гэта школьный день, дружная сям'я, дзе шчаслівы кожны удвая. Гэта школьный день, смутку не скажы, весяліся ад усёй душы. Гэта школьный день, шосу не губляй, у парыве творчым всіх здзіўляй. Як вы ўжо зразумелі, школьная субота – гэта неабсяжная прастора для творчай дзейнасці, дзе вучні могуць праявіць свае здольнасці і таленты, сустрэцца адно з адным, радасна бавіць час. А як школьная субота спрыяе згуртаванасці калектыву? Але гэта ўжо зусім іншая гісторыя. До новых сустрэч!